Вітаю, шановнае гаспадарства, у прамым эфіры 6 ТВ Беларусь, у студыі Евген Казакевич. Сёння чацвер, а гэта значыць, што з намі, як заўсёды, заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Сергей, вітаю. Добрый вечер. Ну што ж, на пачатку я хочу павіншаваць вас, паважаныя гледачы, і вас, Сергей, з днём волі. 108-ю годкі учора адзначылі. Я ведаю, што святкаванні будуць працягвацца яшчэ і на гэтым тыдні, на выходных у розных краінах і ў розных гарадах свету. Ну, што хочацца пажадаць, каб мы гэты дзень бліжэйшы час, як магчыма, толькі будзе сустрэлі ўсе разам у Беларусі і адсвяткавалі усей нашай дружнай вялікай беларускай сям'ёй. Ну што ж, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму, калі ласка, калі у вас будуць пытанні да Сергея, пішыце іх у чаце, я самае цікавае абавязкова агучу. Ну і, канешне, калі для вас бяспечна, вы не ў Беларусі, то ставце падабайкі і падпісвайце на канал. Сергей, ну мы пра дзень волі крышачку пазней, напрыканцы эфіру паразмаўляем, таму давайте пачнем, я думаю, з, скажем так, актуальных тэмаў, якія цікавяць найбольш. Окей? Так. Ну што ж, Лукашенко так нечакана там за дзень нам паведамілі, што ён паляціць у Пхеньян, ён туды злётаў, падпісаў з Кім Чен Ынам дамову аб супрацоўніцтве паміж Беларусю і Паўночнай Карэяй. І больш ніякай інфармацыі няма. Сергей, а якія мэты асноўныя гэтага візіту былі, на вашу думку? Там ён так знянацку пра яго сказалі там за дзень, ён так 2 дні прайшоў, ніякіх падрабязнасцяў, яго там сустрэлі са сцяжкамі, з кветачкамі, з канямі, з парадам, паціснулі рукі і ён паляцеў назад. Што гэта было і пра што там дамаўляліся, на вашу думку? Я думаю, что есть зацікаўлены бок, трэці бок нейкі, які, ў прынцыпе, выступіў ініцыятарам этой сустрэчы. Вы ж бачыце, што Лукашенко ускладаў гэты самы нейкі вянок да монумента ад імя Владимира Владимировича, каго б вы падумалі, Пуціна, да. Вось трэці бок і стаў вядомы, да? Ну, ёсць, праўда, яшчэ адна версія пра тое, што, ў прынцыпе, што вот калі Коул прыязджаў у Мінск, што ён папрасіў таксама нешта перадаць, як бы, вот, калегу па цеху на таварышу Кіму. Ну, а калі сур'ёзна, это сама, глядзіце, зараз ідзе гандаль, вялікая сделка, што называецца. І тут, у прынцыпе, логіка, ну, вот той же Тышкевич, Ігор Тышкевич, мы узгадывалі, вот ён выцягнуў інфармацыю, я неяк раней, як бы так, я ведаў пра Сосны пад Мінскам, ну, это пасёлак Сосны, філіал Акадэміі навук пад Мінскам, але ж, ну, тое, што вот менавіта там розныя тыпы рэактараў, ну, розныя варыянты, якія яны там напрацоўвалі, дазволілі на сённяшні дзень скапіць, як бы так, беларусам, ну, сотні кілаграмаў урана, узбагачана до 45%, і, як бы, збройную плутонію. Кажуць, парадка 9 кіло. Я нагадаю, што вот тая бомбачка, якая знішчыла Хірасіму ці Нагасакі, там было 3 кіло. Там было 6, перапрашаю, але ж пры вот сучасных тэхналогіях, як бы так, адпаведна, калі падысці, то, ну, цалкам, як бы так, ну, вот патэнцыйна можна зрабіць 3 такія бомбачкі. І я так разумею, што адна з умоў якраз вялікай сделкі – это ядерная зброя. Глядзіце, абсалютна параўнальныя лічбы, тое, што беларусы, оказывается, валодаюць вот этим самым ураном, абсолютно параўнальныя з тым, што Іран валодаў. І вот тут вот я, як бы так, насмелюся правесці паралель, 2 краіны ў свеце, якія вырашылі пагуляцца ў пагрозу ядернай зброі, што вот мы, маўляў, займаемся узбагачэннем этого урана, і вот калі-небудзь мы, можа быць, ўсё ж таки зробім сваю ядерную бомбу, а вот каб мы это не зрабілі, то давайте вы нас будете кормить. Самый яскравый прыклад – это как раз вот куда Александр Григорович вот сейчас вот летал, понимаете. Поздравить, конечно, коллегу тем, что у него 99 и 97 проголосовало за его, и что товарищ Ким отзначил, что недоработочка, вот конкретно вот с тем вот чуваком, который проголосил супраць, вот треба будет поговорить отдельно. Видите, нават у Карэі змагары ёсць, бачыце, Сергей?
Да. Уявляєш, як от Олександр Григорович со своїми 83% відчував себе от перед серйозним мужчиною. Ну, от, Няёмка, минимум няёмка. ну, вот там вот комплекс может неполновартости развиться, блядь. Вот человека 99-97, вот это вынік, да. Ну, так ён и то незадоволены. Оказывается, что треба было вот 99-99. Ну, а калі сур'ёзна глядзець, у маім разуменні Іран гуляўся ў той ж гульню, што і КНДР. То бок КНДР, я не ўпэўнены, што насамрэч яно валодае ядзернай зброяй. Ёсць дастаткова верагодная версія пра тое, што яны проста палохаюць увесь свет. То, што мы вот голодныя, дурныя, у нас ёсць ядзерная бомбачка, не будете нас карміць, то мы вас грохнем. Насамрэч не факт, што яны маюць. Ёсць падазрэнне, што яны проста ў падземныя тунэлі заганяюць цэлымі составамі там гексаген, ну, ТНТ стары, і проста за кошт адначасовага падрыву вялікай колькасці якраз вот это гексагену, яны дасягаюць, што на тым канцы планеты як бы па штуршку як бы так ацэньваюць, ну, это эквівалент от столькі-то от мегатон. То бок, напэўна, ўсё ж такі пацаны нешта маюць. Ну. То лепш ім рысу даць, каб яны там з голаду не здохлі, дайце ім рысу, і вот хай гуляюцца далей. Так вот, у маім уражанні Іран на сябе вот прымяраў прыкладна такую ж ролю. Але ж не атрымалася. Неяк вот на яго надто сур'ёз успрынялі. Ну, але ж я так разумею, што успрынялі ўсур'ёз нават не столькі амерыканцы, колькі Ізраіль. У іх там як бы так такое экзістэнцыяльнае супрацьстаянне, і, канешне, ізраільцяне вельмі асцерагаліся, што калі ў такіх фанатыкаў, якія выраслі на ненавісці да Ізраіля, з'явіцца ядзерная бомба, то крый Божа, што ім падасца не вельмі добра на этой планеце. То бок я вяртаюся ўсё ж такі вот да этой паралелі, тое, што Іран грохнулі менавіта прыкладна за такую колькасць урана і плутонія, колькі беларусы маюць на сённяшні дзень. І якраз вот вялікая здзелка, яна ў тым ліку прадугледжвае здачу вот этого самага урана з плутонія. І я не выключаю, што Александр Григорович ламануўся зараз от да Кіма, як бы так раіцца, як бы так, ну вот за колькі прадаць это шчасце. А калі не прадаваць, і калі вот пастаянна паспрабаваць вот так же ж шантажаваць увесь астатні свет, што калі не будете нас карміць, то мы вас закідаем бомбачкамі. У нас их тут вот 3 штуки есть, а остальные мы можем тут гразных накляпать и так само закидать вас. Ну, тому давайте нас кормить. Ну, что разумеем, что для Александра Григоровича это зараз вельми так серьезное питание, потому что Россия як бы так зняла з забеспечения. Ну, я так разумею, что той же Віктор Лукашенко не погоджается, скажем так, удзельнічаць у проекте вот такой же працоўнай дынастыі, як у Кімаў, у КНДР, тому што ён рэальна бачыць, у якім стане зараз беларуская эканоміка. Таму ён як бы так не хоча відаць. І як бы так, ну, вот у маім разуменні, што Лукашенко паехаў раіцца, па-перш, ўсё, у Іран зараз не злётаеш, не параішся, як санкцыі выходзіць. То бок можна это зрабіць з кімамі, а вот з другого боку можна ўсё ж таки параіцца, як даражэй прадаць вот эту вот ядерное, скажем так, ну, вот той же ж уран узбагачаны і той же ж плутоній. То бок асноўная прычына паездкі нашых туды яна зразумелая. Для карэйцаў я не ведаю, хто ім мог даць каманду, таму што пагаворваюць зноўку такі, што калі Іран зараз папрасіў карэйцаў, КНДРаўцаў даць ім сваю зброю, што Расія жорстка сказала, што не, это нам самім трэба. Бок не аддавайце ім. Але ж падобна, што якраз Іран усё ж такі атрымаў дапамогу ў гэтым плане ад Кітая. Таму што, паглядзіце, усе разумелі, што Іран валодае ракетамі, якія могуць ляцець на 2000 кілометраў, а раптам Іран пачынае это самае абстрэльваць за 4000 кілометраў. Ёсць падазрэнне, што это вот якраз кітайскія браты выдзелілі. То бок там такі вузел завязваецца, што край Божы. Сергей, ну мне ўзнікае пытанне, а на халеры Лукашэнку гэта гразная бомба, калі вон, як ён кажа, старэйшы брат ўжо нармальную ядровую зброю прывёз у Беларусь. На халеры балавацца з гэтай гразнай бомбы, калі тебе ёсць сапраўдная? Евген, калі мы узгадаем як бы храналогію вот этой хвальбы ядзернай зброі, якая быццам бы на нашай тэрыторыі, то варта ўзгадаць, як той же генерал Вальфович пазорыўся.
Вы же не думаете, это вот у Путина свой чемоданчик с красной кнопкой, а у нашего Александра Григоровича свой чемоданчик со своей красной кнопкой. Кто же ему даст? Там першы, хто выступаў у Москве супраць, это той же Патрушев. Ён заўсёды гаварыў, што Лукашенко, вот крый Божа, каб ён не толькі што пад ягонае кіраванне, не той, што яму ніякую красную кнопку ніхто даваць не збіраўся, а просто нават перамяшчаць ядерную зброю на беларускую тэрыторыю, яны і то асцерагаюцца. І менавіта за вот непрадказальнасць нашего это совхоза, поставленного на хозяйство тут из Москвы в Минск. Ну. Арешник, тое, что разместили, ну, слухайте, мы уже говорили с вами про это, то есть, что аэродром Крычеў-6, он находится литерально в 4-5 километрах от меж России. При боевой работе такий комплекс, як Арешник, ну, вот, глядячи по вот, попередниках ягоных, напевно, он має 3 пусковых у комплексе. Так вот, на нашу территорию, скажем так, на 5 километров заехали только КШМки, командно-штабные машины. Ни водной пусковой не заезжало, ракеты не заезжали. При боевой работе комплекс, наоборот, рассяродваецца, и он может, это самое пусковая находится от КШМки на радиусе до 100 километров. То бок, калі пуск будзе з расійскай тэрыторыі, то прыляціць усё роўна па КШМках таксама і па беларускай тэрыторыі. Вот у чым бяда. То бок якраз вот Лукашенко со своим вот этой бздурой он поставляет Беларусь, менавіта робіць яе абсолютно законной мишенью для, скажем так, ну, імавернага супраціўніка. Нема на беларускай тэрыторыі ядзернай зброі, ніводная разведсупольнасць сур'ёзная это яшчэ не пацвердзіла. Тое, што да, базы рыхтуюцца, быццам бы вот падобна тое, што там, ну, зноўку такіх па прыкметах это мяркуюць, што там у Сіповічах там нешта рыхтуецца, там яшчэ недзе. Але ж, ну, слухайте, база можа рыхтавацца, але ж няма зброі. Паўтаруся, пакуль што вот сур'ёзная інфармацыя наконт размяшчэння менавіта ядзернай зброі на беларускай тэрыторыі няма ніякай інфармацыі. А Григорович, згадаю, ён пастаянна радаваўся, яшчэ калі вот з Пуціным толькі пачыналася размова, ён ж радаваўся, што вот ён чамусьці сам сябе пераканаў, што это не расійскую перамяшчаюць на беларускую тэрыторыю, а менавіта вяртаюць тое, што мы аддалі по этому Будапештскому мемарандуму. І што вот менавіта Лукашенко будзе ёй распараджацца. А ў яго логіка вельмі простая. Ён жа тады і хваліўся, што краіна, якая мае ядзерную зброю, на яе ніхто не нападае. І от тады ён мае свой ядзерны парасон, свой менавіта не расійскі, а менавіта свой. І тады ён можа тут спакойна эту працоўную дынастыю расцягваць. Ён перадае Віктару, Віктар перадае Нікалаю, і так нам жыць пры шчасці як бы так бясконца. Да. Тады вот як азаронак і спявае, што нам трэба іконы ўжо маляваць як бы так. Я, на жаль, сёння сказаў, што нам трэба ўжо сваё чучхэ, як у Карэі, да, каб гэта толькі маліцца на аднаго кіраўніка, правадыра і бляха, муха, страшна падумаць, але ну тут ужо мне падаецца, што ўсё магчыма. Тут ужо аднекавацца і адмаўляцца ад чагосьці ўжо нават страшна неяк, таму што мы ўжо, падаецца, за апошнія там колькі 5-7 год ужо бачылі амаль усё, што магчыма. Я думаю, что Лукашенко серьезно зайздросціць это самое корейцам, там вот погляди, ну вот першы быў Кім Чен Ир, да? Вот яго колькі уже няма, вот колькі тушак уже памянялася ў гэтым крэсле, а сістэма ўсё тая ж трымаецца. То бок я так разумею, что это узор якраз для вот сямейкі Лукашенак, да. Вот яны паглядаючы на КНДР, это, по-моему, для іх як бы так стане ўвогуле любимой это, скажем так, духовной Меккой. Не, ну, конечно, в Абу-Даби там это, в Омане там гроши, там это другое, а вот чисто, як бы так наткнуться, вот поглядеть, як же люди ўсё ж таки умеют, да. Ну, то, что там люди живут день стакан рису, да, и колькі там яны зарабляюць, калі не памыляюся, там некалькі даляраў на месяц. Ну, гэта ж, конечно... Ну, это мара любога, як бы таго. Вот Лукашенко чарговы раз сказал, что вот калі там здумаеце 20-й год рабіць, то нам у чарговы раз не до закону, усіх порвем. Ён б таксама хацеў, каб нам это 3 бульбіны на дзень выдавалі, і мы былі жывыя і рабілі усе без ніякіх туніяцаў там этих айтишнікаў. Каб усе, у поле.
Паважаныя гледачы, мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць пытанні да Сяргея, калі ласка, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа. І, канешне, калі вы не ў Беларусі і для вас бяспечна, то ставце падабайкі, падпісвайце на канал. Сергей, ну вось вы узгадалі гэту большую сделку, так званую, да, эту вялікую сделку. Мне хацелася б запытаць, вось Коул сказаў недавно, што гэта вялікая сделка павінна быць у гэтым годзе, так? І да канца года, як ён сказаў, плануецца, што на волю выйдуць усе палітвязні. Па інфармацыі, якая не пацверджаная, так, у розных там крыніцах пішуць, што зараз пайшла каманда ў Беларусі крыху змягчыць рэпрэсіі. Займацца толькі ярымі, мацёрымі, скажем так, змагарамі, так, а там хто дзесьці, хтосьці камент пакінуў, пра гэта ўсё як бы забыцца, каб не так ужо ціснуць. На вашу думку, вось гэта вялікая сделка, у чым яна будзе заключацца? Што яшчэ будзе адбывацца ў Беларусі па ходзе гэтай вялікай сделкі? Што атрымае Лукашенка, што атрымае другі бок, то бок ЗША? Евген, ну тут же ж дастаткова як бы такі цэлы, што называецца, цэлая нізка падзеяў перад прыездам Коула, пасля прыезда. То бок я не выключаю ўсё ж такі, што магчыма і Трамп нешта зараз цераз Лукашенко перадаў каму Кіму. То бок такое мы таксама не можам выключаць. Я нагадаю коротко нагадаю, літаральна перад прыездам Коула Еўропа што зрабіла? 31 еўрапейская краіна заблакавала ўсе гэтыя крэдытныя картачкі філіялаў расійскіх банкаў на беларускай тэрыторыі, як то Альфа-банк, Белгазпромбанк, ну то бок вот такіх вот цудоўных, да, якімі карысталіся эти саюзнічкі. Ж модна зараз усім беларускім карыстацца. На другі дзень пасля гэтага літоўскі сейм прымае рашэнне пра тое, што, оказывается, работу порта Клайпеды можна забараніць з пункту гледжання нацыянальнай бяспекі. Пасля гэтага прыязджае Коул, якраз Коул як бы так уздымае пытанне, каб усё ж такі пра транзіту беларускага калія, і што ён мае? Тое, што Літва пастаянна падымае градус, разумеючы, што калі будзе падпісана пагадненне паміж лукашэнкаўскімі Беларусі і паміж злучанымі штатамі, то Літва зноўку ператвараецца на гэты, як у гісторыі заўсёды было, это медвежий кут, ад якога нічога не залежыць, які ні на што не ўплывае. То бок у меня такое ўражанне, што яны зараз адмыслова як бы пастаянна паднімаюць, як бы так, то мяжу перакрыюць, то гвалт падымуць наконт гэтых бурбалак. Ну не Лукашенко ж, явно не Лукашенко, спецслужбы этой бурбалкі адпраўлялі. Бо, блин, ну беларусы, яны ж гаспадарлівыя. Ну вот калі бы тут даруй пагранвойскам далі загад, это самое, збіваць работу Віленскага аэропорта, адпраўляючы на той бок на этих шариках цыгаркі. Ну вот, гаспадарлівыя беларусы замест цыгаркі б яны б самі выпалілі, яны б туды якого-небудзь ламачча нагрузілі. Ну, вот дастаткова ж было б ламачча, да? Не ўсё роўна ўсіх, каго адлаўлівалі на літоўскай тэрыторыі, тым больш усе аказваліся грамадзянамі Літвы. То бок явно, што эта кантрабанда ўжо стала такім нацыянальным, хорошым, як бы так, народным відам спорту. Я нагадаю, што рэнтабельнасць 300-400%, дзе ты па сённяшніх часах яшчэ знойдзеш такі рэнтабельны бізнес. Так што вот глядзіце, Літва сваю гульню гуляе, Еўропа сваю гульню гуляе. Па Злучаных Штатах мы ўжо з вами гаварылі пра тое, што калі паглядзець па калію, то на першым месцы хто? Канада. На другім месцы хто? Россия. Вот як можна было добиться, это дзякуючы офісу Ціхановскай, да, што беларускі калі пад санкцыямі, а расійскі калі не пад санкцыямі. Як такое магло стацца? Ладно, это самое, Коул прыехаў, я так разумею, Коул, у прынцыпе, размаўляў зараз падобна, што дастаткова ультыматыўнай форме. Про што сведчыць, што ўрэшце першы раз 235 чалавек засталіся дома. Іх, канешне, шугалі, іх размовы з кожным правялі, што не, там вы глядзіце, ціхенька сядзіце тут, ну і выкінулі за межы Беларусі без дакументаў, без пашпартоў толькі 15 чалавек. Да. Это ўпершыню. По-другое, Коул жорстка сказаў, што не трэба больш так рабіць, што вы 10 чалавек адпускаеце, 10 чалавек новых набіраеце. Сапраўды яны гавораць пра тое, што вялікая сделка якраз будзе ўключаць тое, што выпусціць усіх і набіраць новых не будуць. Тое, што дадзена каманда КДБ дало каманду працаваць па так званых матываваных, то это ўжо не новая інфармацыя, это ўжо месяцаў 8, ну, можа, это самае мінімум паўгады.
То бок яны перасталі в асноўным кранаць тых людзей, якія проста падняліся на агульныя хвалі ў 20-м, пачалі чапляць як бы так менавіта тых, ну, хто нават у 20-м годзе не прымаў удзел. Дастаткова ж разумных людзей, якія разумелі, што это не пра змену ўлады. Ну. Так вот зараз гэтых людзей зараз вельмі жорстка у тым ліку і збіваюць і ўсё, і стараюцца пасадзіць як обшукі дома там. Я ўвогуле дзіўлюся, это Владимира Колоса, за што яго дома хату разбурылі. Там такія там ідзе адкрытая вайна з усім беларускім. По-моему, вот Лукашенко боится любой идеи, якая может объединять народ. Ему не важно, это коммунистичная идея, это национальная идея. То бок яны фатальныя, яны боятся любой идеи, якая может объединять народ. И зараз, вот, калі это великая сделка, я разумеў, что, в принципе, так ці інакш, Штаты зацікаўлены адцягнуць Беларусь и от России, и от Китая. Я нагадаю, маім разуменні, як бы тут ключавое стало, глядзіце, калі ў 24-м годзе беларусы запрасілі падчас сумесных навучанняў з русакамі, запрасілі кітайцаў. Вот тады это для багата каго як бы так стало это здзіўленнем і таким, ну, своеасаблівым шокам. І зараз, вот, калі спачатку пачалі ў Беларусі гаварыць пра вялікую сделку, а потым яна стала на паузу, калі вы памятаеце, ну, вот, лукашэнкаўскі апарат, яны ініцыявалі таго ж Воскресенскага, Воскресенскі пачаў як бы так намякаць, а ці не запрасіць нам кітайцаў, каб яны размясцілі вот тут некалькі базаў бліжэй да мяжы з Еўросаюзам. То бок это явно быў пасыл якраз для Еўропы і для Штатаў, да. Так вот, я так разумею, што ў бліжэйшай перспектыве ўсё ж такі могуць як бы так кардынальна разысціся інтарэсы Беларусі, інтарэсы Расіі. Мы з вами России разумеем, что Россия инвестовала вот в эту витрину союзной державы, в Беларусь лукашенковскую, каля 150 миллиардов. И при таких инвестициях так просто не отпустят, тем больше они уже давно лічаць это все своим. Чекают, что калі ж нарэшце лягуць это беларускія прадпрыемствы, каб іх скупіць за копейки. Он приклад того же БМЗ. БМЗ уже все не работает. Работников уже автобусами возят вон в Минск работать. Дожились. То бок, разумееце, на сённяшні дзень усё из-за таго, што як бы будзе нейкай той ці іншай форме супрацьстаяння з Масквой. А хто будзе? Хто будзе з беларускага боку адстаивать беларускі інтарэс? Я вот это не разумею. Ну, тут трэба на пытанне адказаць, а што значыць беларускія інтарэсы? Бо мне падаецца, беларускія інтарэсы ў вас, у мяне і ў тога боку іншыя, у кожнага свае, не? Слушно. Я вот гляжу, что целая уже это самая плеяда офицеров выросла, якія упэўнены, што менавіта яны патрыёты. Патрыёты чаго? Вот я таксама патрыёт, але ж я патрыёт Беларусі. Я дастаткова як бы сваёй энергіі жыццёвай і часу прысвяціў менавіта Беларусі, да. І чым я, вот, скажем так, чаму я не маю права жыць у той Беларусі, дзе яны лічаць, што яны патрыёты, што яны там царуюць. Вот я это не зусім разумею. І я разумею, вот этой вот патрыёты, там як бы так нагадывалі, што то самае, як яго, Віктору Александровичу, калі закрывалі справу Белого легіёну, што там типа давалі вот абяцанне не работать супраць этой дзяржавы. Цікавая версія. Так держава и Лукашенко, в моем разумении, это не тоесно. Лукашенко, они берут манатки и полетят у свой Аман, это самое он. А, до речи, это вот, по-моему, великая пастка, якую яны ті яшчэ недооценили, ті уже кол пачаў скарыстовывать. Я нагадаю Милошевича, як ЦРУ работала, як усе это американская финансовая ветка работала, яны просто наклали лапу на капиталы Лукашенко, Милошевича. І потым яго як бы так эксплуатавалі, пастаянна падкідваючы, што калі вы зробіце вот эту рэформу, то вы станеце значна бліжэй да сваіх грошай. Так вот, Александр Егорович, я не ведаю са сваёй вот сямейкай, калі яны капіталы размяшчалі у Абу-Дзябе, а потым вот зараз пераносяць як бы ў Аман, лічаць, што Аман чамусьці лепей, чым Арабскія Эміраты. Так это ўсё юрысдыкцыя, што называецца англосаксу. Неужо не зразумела, што там іхнія фінансы будуць усё роўна пад чымсьці кантролем? Ці яны думаюць, што самыя хітрыя?
Я абсолютно не упевнений, что яшчэ вот такі вот рэжым Мілошевіча, што ён яшчэ не ўключаны до сих пор. І я не буду вельмі здзіўлены, калі сапраўды ўжо прынамсі частку іхніх капіталаў якраз вот і пачнуць ад Лукашэнкі патрабаваць правядзення вот тых самых рэформаў, аб'яўлення той ж самай палітычнай адлігі. Вось вам і вялікая сделка. Вось вам і вялікая сделка, да. Ну што ж, паважаныя гледачы, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць пытанні да Сяргея альбо яны з'явяцца падчас эфіру, калі ласка, пішыце ў чаце пад гэтым відэа. І калі вы не ў Беларусі, для вас бяспечна, можете ставіць падабайкі і падпісвацца на канал, калі вы яшчэ не падпісаныя. Ну што, Сяргей, давайте да іншых тэмаў. Украінская выведка атрымала інфармацыю, што Расія плануе разгарнуць у Беларусі 4 наземныя станцыі кіравання дронамі далёкага дзеяння. Пра гэта паведаміў прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі. Ён паабяцаў жорстка рэагаваць і на тое, што Беларусь працягвае прадстаўляць свае паслугі Расіі ў тэроры супраць Украіны. 4 станцыі кіравання дронамі. Сяргей, гэта шмат ці мала з ваеннага пункту гледжання? І якую яны тэрыторыю могуць пакрываць увогуле? Евген, тут не самое важное, дзе яны будуць размешчаны. Таму тут эфектыўнасць залежыць менавіта ад іхняй лакацыі. Вот і ўсё. Ішлі у украінцаў, былі перамовы наконт магчымасці нанесення удараў па расійскіх аб'ектах на беларускай тэрыторыі. Таму, разумееце, я так тут абсалютна спакойны. Ужо ж былі інцыдэнты, і украінцы ліквідавалі на беларускай тэрыторыі тыя рэтранслятары, якія дапамагалі расійскім шахедам ляцець цераз Беларусь. Прынамсі, уздоўж мяжы яны это накіроўвалі, то бок украінцы ліквідавалі. І я думаю, што это, в прынцыпе, калі яны тут больш ведаюць, то яны будуць ліквідаваныя. Я тут спакойны в гэтым плане. Беларуская мяжа не настолькі, як бы б хацелася к якім-небудзь маёрам з КДБ, яна не настолькі кантраляваная. Калі знішчылі украінцы ціха, спакойна, як бы так зайшлі, зрабілі, то і з гэтым так жа зробяць. Адзінае, што вот якраз застаецца падзякаваць, што я памятаю, як украінцы ставіліся да беларусаў у 14-15 годзе. Нас лічылі сапраўды братамі, мы былі сваімі. Зараз, дзякуючы Лукашенку і яго вот этой УПГ ягонай, то, слухайце, да нас стаўленне абсалютна іншае. Але ж пры гэтым, пры ўсім, Украіна, як дзяржава, не дабівае канчаткова, нармальнае братняе стаўленне паміж нашымі народамі. Ужо, так, это стало дурным пафасам, гаварыць увогуле тэрмін братнія народы, але ж, слухайце, тут мы нікуды не дзенемся. Я узгадываю, напрыклад, свайго дзеда, тыя песні, якія яны спявалі, калі я яшчэ быў малы. Тут частка песень была на беларускай мове, частка на палескай, частка па-украінску. То бок не можна вот так вот рабіць, разумееце? Это сапраўды трагедыя, да. І не можна, я самае ўдзячны, што Украіна канчаткова не забівае клін паміж беларускім народам і украінскім народам. І так вот за тых ракет, якія ляцелі з беларускага боку па украінскай тэрыторыі, так ва Ўкраіне так грамадская думка вельмі памянялася ў кепскі бок да ўстаўлення да беларусаў. Але ж я спадзяюся, за колькі гадоў это можна будзе ўсё вылечыць. Вельмі таксама на гэта спадзяюся. Сяргей, таксама паведамляюцца, украінскія СМІ пішуць, што ў ноч на 25 сакавіка адбылася масавая атака дронаў на адзін з ключавых партоў Расіі ва Усть-Лузе ў Ленінградскай вобласці. Гэты порт другі па значэнні для Расіі і першы для Беларусі. Для Беларусі, якая страціла порт у Клайпедзе і іншых краінах, з 22 года гэта ключавы порт перавалкі. І вось зараз узнікае пытанне, мы пакуль дакладна не ведаем, ёсць там інфармацыя, але яшчэ не праверана, што было знішчана, бо я вось зараз глядзеў, таксама і сёння туды лятуць дроны на гэты порт. Ці ёсць у Беларусі альтэрнатывы гэтаму лагістычнаму маршруту, калі ўсё ж такі ён будзе знішчаны альбо не зможа працаваць там некалькі тыдняў альбо месяцаў? Слухайце, Мурманск, такое сабе. Увогуле, з Расіі, разумееце, у чым праблема? Здавалася б, Трамп ужо колькі часу, ужо з паўгады зняў санкцыі з беларускага калія, да?
і здавалося, каб цераз Расію было выгодна вазіць, то в прынцыпе нашы даўно б ужо вазілі. Але ж лагістычна, відаць, эта самая цена ўзрастае настолькі, што робіцца як бы так мала рэнтабельным. Вот у чым сэнс. Таму, в прынцыпе, асаблівай альтэрнатывы няма. І Украіна зараз абсалютна мэтанакіравана, як бы так, лупіць услугу, таму што это ў тым ліку перавалка расійскай нафты, нафтапрадуктаў. Расія зараз вельмі падымаецца на вайне ў Іраку, узляцелі кошты на нафту сусветныя. То бок русакі неспадзявана для сябе атрымліваюць, ну вот, што называецца, у кароткім часе, як бы так, звыш прыбыткі. То ну вот Украина вырашила як бы так минимизовать трошку, каб этой прибытки не были вот настолько звыш. Ну а то, что потерпят некие союзнички России, так это ж, ну як бы трэба было стратегично выбирать разумно союзников. Так что, в принципе, я абсолютно не здзіўлены. Ну так, Сергей, ну і хацелася б напрыканцы узгадаць все ж такі наша свята, дзень волі. 30 год таму быў пачатак Менскай вясны. Я ведаю, што вы прымалі ўдзел, Сергей, у гэтых акцыях. Раскажыце вось людзям, напрыклад, я тады яшчэ быў маленькі і, канешне, ну, не памятаю там дакладна, што было, да, дзесьці чуў краем вуха, а што было. Дык прабачце, мне ўжо амаль 40 год, а людзі, якія маладзейшыя, дык увогуле, магчыма, зараз першы раз пра гэта чуюць. Еўген, ну шчырыя абсалютна, мы тады яшчэ шчырыя, маладыя, яшчэ вочы свяціліся, як бы так усё натхнённыя. Як бы, ну, увогуле тыя гады, вот развал камуністычнай усёй этой сістэмы, як бы так вылазіла гістарычная праўда, падымалася, як бы так багата цікавай інфармацыі даведваліся. Ведаеце, я заўсёды здзіўляўся, вот мы тады сарамліва спявалі, напрыклад, Богдановічу пагоню старадаўняй літоўскай, мы саромеліся, як бы тады спяваць, тады это, ну, лічылася не вельмі паліткарэктна, каб не пакрыўдзіць нашых братоў літвісаў, да. Мы замянялі это старадаўняй крывіцкай пагоні, і толькі вот нахабныя, як бы такія вот знаходзіліся, да, і тады ўжо экстрэмісты, якія замест крывіцкай ўсё ж таки выставлялі, як у арыгінале, літоўскай пагоні. Ну. Але ж давайте мы вот ўсё ж таки вернемся да пытання патрыётаў, патрыётаў цяперашніх, тыя афіцеры беларускіх спецслужбаў, якія лічаць сябе патрыётамі, і пры этом цалкам гатовыя, як бы так, здаць Беларусь Расіі. Чым ваш патрыятызм, я не разумею. Вот шчыра. Я заўсёды разумеў, што нам, вот калі Лукашэнкі не вечныя, Лукашэнкі не вечныя, і пры змене ўлады, нам для таго, каб Москва тут не заліла ўсё крывёю, нам трэба, як бы так, каб разам частка сілавікоў была на нашым баку. Я маю на ўвазе ўсіх патрыётаў, я сябе такім же патрыётам Беларусі лічу. І вот людзі з таго боку лічаць сябе патрыётамі Беларусі. Вот я хочу звярнуцца, вы рэальна разумееце, што здаючы Беларусь Расіі, ваши дзеці будуць жыць не ў Белай Русі. Паглядзіце, вот вы, напэўна, даўно не былі ў Расіі, я вот да слаўных нашых гэтых афіцераў, капітанаў, маёраў, новае пакаленне выгадавалася. З'ездзіце ў Расіі, паглядзіце. Я наездзіўся ў канцы 90-х, я тады ўжо бачыў, што ў славянскіх сем'ях, ва ўсіх, ва ўкраінскіх, якіх у Сібіры было багата, у беларускіх, якіх было багата, таму што там добрыя грошы плацілі, да. Нараджальнасць была што ў рускіх, што ў беларускіх, як бы сем'ях 1-2 дзіцёнка. А ў той жа час татары, каўказцы, туркмены, узбекі, якія жылі на расійскай тэрыторыі, 5, 7, 10 дзяцей. І яны былі больш жвавыя, яны больш, як бы так, падрыхтаваныя да жыцця, яны больш агрэсіўныя. То бок было зразумела, што праходзіць пакаленне, і Расія робіцца не славянскай краінай. То бок яшчэ цераз адно пакаленне, там пра славян можна будзе забыцца, это будзе нацыянальная меншасць. То вы нас у гэтую Расію цягнеце, і вы сябе патрыётамі называеце. Вы цягнеце ў тое, што Расія, як бы так, вот зараз будзе падпісаны там якія-небудзь дарожныя карты канчатковыя. Вы ўпэўнены, што вас не пагоняць на вайну? Вы кагосьці абвінавачваеце ў тым, што вам вайну нясуць то самае у вашу, як бы так, стабільную Беларусь, дзе вас усё добра, якраз вот этой вот патрыёты, якія былі змушаныя з'ехаць з Беларусі, таму што, як бы так, вы гуляецеся ў сваю Лукашэнку. Вы здрадзілі свайму народу, не мы.
Вы ў 2020 годзе менавіта здрадзілі прысядзе свайму народу. Вы народу прысяду давалі, а не Лукашенко. Лукашенко уцякуце ў Саудаўскую Аравію. Вы што будзеце рабіць? Здаеце Беларусь для таго, каб вашыя дзеці потым у Чечні ваявалі, ці дзе яны будуць ваяваць? Расія нойдзе дзе. Сергей, прабачце, я зараз нікога не хочу абараняць, у меня просто зараз да вас пытанне чарговае. Не з боку таго, да якога вы звяртаецеся, а просто пытанне ўслых. Дык а якая ў гэтых таварышаў маёраў, лейтэнантаў, падпалкоўнікаў і падпалкоўнікаў ёсць альтэрнатыва, вось менавіта зараз. Ну вось яму абрыдла гэта ўсё, яму абрыдла гэта сістэма. Яму абрыдла гэта, да пенсіі яшчэ 2 гады цярпець, трэба дацярпець да пенсіі. Ён не хоча нічога рабіць, ён не хоча ў гэту Расею, але ну сказалі рабіць, ён будзе рабіць. А якая яго альтэрнатыва? У план перамога паверыць, падпісацца, каб потом прысесці на 25 год альбо быць расстраляным. Ці не ведаю, там кудысьці яшчэ, ў чорную кнігу Беларусі, ці што там, якія там яшчэ праекты паляцелі, да халеры ўсяго было, што проста пшыкі пасля людзі селі ў турмы. Якія ў іх альтэрнатывы ёсць? Што ім рабіць? Слухаць бульбу? Окей, гэта цудоўна. Што рабіць далей ім? Разам самім збірацца, меркаваць, мазгаваць, як ратаваць радзіму. Можна это без бульбы рабіць, самім рабіць. Нам зараз галоўнае адстаяць Беларусь, каб Беларусь захавалася як дзяржава. Вернем мы пазней мову і ўсё вернем. Але ж на сённяшні дзень я не бачу альтэрнатывы. Я ж думаю, что в спецслужбах дастаткова разумных людей, якія разумеюць, что гэты проект, як бы этой беларускай апозіцыі так званой, это падстаўны проект. Это сфармаваны, калі уласна Церцель з Макеем вывозілі эту Ціхановскую Вільню, то няўжо не зразумела, что это не тыя, як бы з кім трэба як бы дамаўляцца і з кім трэба вырашаць. Трэба якраз шукаць падыход з тымі, хто здольны нешта вырашыць і хто здольны гарантаваць. Вот мы цудоўна абсолютно разумеем з досведа, што ў прынцыпе у нас няма, нас беларусаў не так багата. Нам трэба паміж сабой шукаць агульную мову, разуменне паміж сабой. Нам трэба разумець, што нават по 2020 году тыя, хто асабіста не забіваў, тыя, хто просто выконваў законы, што это людзі застануцца на сваіх месцах і будуць так же далей расці па сваіх пасадах, ніхто іх кранаць не будзе. Але ж пры гэтым нам трэба разумець, што ў прынцыпе да тыя, хто злачынцы, рэальныя злачынцы, яны, канешне, пацерпяць, да. Ну это, я думаю, яны адразу ўцякуць куды-небудзь, як тыя ж беркуты, з Кіева ўцякуць на ўсход і там дзе-небудзь схаваюцца. Там по міліцыі, наколькі я ведаю, зараз вялікі недахоп, асабліва вон, чым далей за Урал, там увогуле там уже до 55% доходзіць, это недахоп па штату. Сергей, я з вами пагаджуся на 100%, але ўсё адно я лічу, што ніякі маёр, ні адзін падпалкоўнік адзін нічога не зробіць. Вы ведаеце, які зараз маштаб рэпрэсій у Беларусі, а тым больш у ўнутраных органах. І збірацца, ну сабраліся яны кучкамі, як вы кажаце, 5 чалавек, 6. Праз тыдзень пра гэта дазнаўся там нейкі, которые, да, любя паляпаць, да, і здаў. І вось хлопцы прыселі. Ну, гэта неэфектыўна, разумееце, Сергей, пра што я кажу? Я кажу пра тое, што колькі прайшло, колькі год уже, да, там 6 год, так званая беларуская апозіцыя. Я зараз нікога не хачу там, да, макнуць у, не знаю, балота, яшчэ сказаць штосьці дрэннае. Я не маю права ніякога гэта казаць. Але проста мае думкі. 6 год. І вось маёр, который нічога дрэннага не рабіў, ён хоча нейкім чынам дапамагчы, яму абрыдла ўсё. Ён да каго яму звярнуцца? А яму няма да каго звярнуцца. Напісаць Дзяну Станіславовичу Пазняку ён можа. Напісаць Сергею Бульбе можа. Каму там яшчэ можа напісаць? Ну і то гэта небяспечна. Што ён можа зрабіць? Это небяспечна. Сістэма, я кажу пра тое, Сергей, што сістэма не выбудавана за 6 год. Гэта не прэтэнзія да вас, гэта проста думкі ўслых. Я думаю, вы таксама гэта цудоўна разумееце. Нават калі штосьці зварухнуць, кагосьці аб'яднаць, адных слоў мала. Давайце размаўляць, давайце яднацца. Ну давайце. Ну паядналіся, паразмаўлялі. А далей што? Ген, сітуацыя мусіць скласціся. А да гэтага толькі ў гарызанталі. Камунікацыя толькі паміж сабой у гарызанталі. Ўсё. Тут іншых варыянтаў няма. Я вас разумею. Сергей, прабачце, сітуацыя можа скласціся, але будзе ў чарговы раз тое, што было ўжо шмат разоў, калі ёсць магчымасць, а няма каму штосьці зрабіць. І зноў чарговы раз мы будзем казаць: ой, не атрымалася, але я стараўся. Ну, на жаль, гэта праўда жыцця.
Сэнс моих слоў у тым, што няма сістэмы, не выбудавана за гэтыя гады сістэма, каб мы маглі зразумець. Мы кажам пра час X. Але час Система, наоборот, разбуранная. Система будзе акно магчымасцяў. Ну прыйдзе акно магчымасцяў, а ніхто не ведае, што яму рабіць. Ні я не ведаю, што мне рабіць, ні вы не ведаеце, што вам рабіць, ні Ціхановская не ведае, што ёй рабіць, ні Зянон Станіславович Пазняк не ведае, што яму рабіць, і беларусы не ведаюць, што ім рабіць. Акно магчымасцяў адкрылася, пабыло адкрытым і закрылася. І мы такі: пачакайце, мы ж не паспелі яшчэ, ну-ка адкрыйся. А цяпер чакайце зноў чарговыя некалькі дзесяцігоддзяў. І мы зноў будзем сядзець і размаўляць пра тое, што трэба размаўляць, трэба сабірацца па 2, па 3 ў кучку, ні з кім не камунікаваць і берагчы родную мову. Ну, гэта не крытыка, гэта проста зараз думкі. Да. Ну так што ёсць, Сергей, насамрэч. І оно так і ёсць, ну, так, слухайце, ну, цэнтр на сённяшні дзень, я ўсё ж таки лічу, што дыяспора не можа быць цэнтрам. Я разлічваю якраз на тое, што ўсё будзе мяняцца ўнутры Беларусі. Дыяспора можа быць толькі ў дапамогу, вот у чым сэнс. І вот усе гэтыя страшылкі, тое, што там себе камітэтчыкі самі себе палохаюць, што это вот тут вот беглые, понимаете, вот гроши просят на 3 дивизии, да, там на 15 тысяч человек. Ну, слухайте, ну, это все гроши просят. Их работа такая, ну. То бок я еще раз вертаюся до питання, що все ж таки ніякая діаспора не вирішить внутрішнє питання внутрі Білорусі. Тільки ініціатива мусить бути внутрі Білорусі. Діаспора може бути у допомогу, не більше того. Тому вот ваша критика абсолютно слушная, да. Але ж эту систему, ці отпочковывать частку от этой сённяшняй державной, кто-нибудь разумный там найдется, кто-нибудь это зробить. Потому что мы вот с вами, при усім при тим, якими б не были тут разумными, неразумными для когось, мы можем, скажем так, мы в якости захавальников можем только быть. Захавальников традиций, мовы, культуры, да. Тое, што ўнутры Беларусі на сённяшні дзень знішчана. Усе гэтыя байкі пра нейкія палкі Каліноўская, якія там зойдуць і адваююць Беларусь, я заўсёды як бы так са здзіўленнем глядзеў на тых людзей, якія ў гэта верылі. Это полк Каліноўска ў лепшыя часы там было 450-460 чалавек. Это ўсё. А з таго боку, як бы так, беларусаў, такіх жа, у тым ліку нармальных беларусаў, якія, да, на сённяшні дзень там по 200 тысяч усіх силовиков. Так это параўнальна? Это про что? То бок, вот задачи нации мы все провалили, шчыра. С допомогой, без допомоги, як бы так, с супрадзеннем, без супрадзення. Все задачи нации, вот глобальные, мы все завалили. У нас няма ни войска не створано, ничего у нас не створано. Ёсць прэцэдэнт, як заўсёды прэцэдэнт, в прынцыпе, калісьці это тое, што назвалася потым полк Каліноўская, першапачатковая назва была батальён Вітаўт. Вітаўт – это перамога, а Каліноўскі – это прэцэдэнт. Так вот, прэцэдэнт мы стварылі, да, мы як бы героі Каліноўца, да. А вот таму, хто перамагаць будзе, я не ведаю, я не ўпэўнены, што сярод дыяспары хто-небудзь такі знойдзецца, хто б мог гэтым кіраваць. Прынамсі без, скажем так, міжнароднай падтрымкі, вот чым сэнс. Калі вы заяўляеце, што няма сістэму ёсць сэнс ствараць не на пустым месцы. Калі за табой ёсць, як бы так, нейкая моц, як бы так, вага пэўная, вот тады можна звяртацца да сілавікоў, заклікаць, да, што вот адпаведны момант мы разам мусім з вами разам бараніць Беларусь як патрыёты, да. Што, Сергей, праблема ў тым, што проста няма лідара адзінага, за кім бы пацягнуліся людзі? Ён на сённяшні дзень, на сённяшні момант і не з'явіцца, гэты лідар. Таму што, глядзіце, у прынцыпе, паўтаруся, прэцэдэнт і Каліноўскі, Вітаўт умоўна, это розныя, скажем так, інфармацыйныя пласты. Вітаўт – это перамога, да, это дзяржава. А Каліноўскі – это просто прэцэдэнт. Это подвиг, да, это героизм. Але ж это мало для стварэння дзяржавы, разумееце? Таму тут усё трэба, супадзенне аднаго, другога і трэцяга. І таму я на сённяшні дзень не бачу альтэрнатывы таму, каб людзі, афіцэры у тым ліку паміж сабой як бы так знаходзілі, з кім пра хто гаварыць кола аднадумцаў, з кім можна ўзаемадзейнічаць, калі што. І да, для таго это самае, вот дай Бог, калі-небудзь разгорнецца,
сітуацыя яна не можа быць бясконца такой, як яна ёсць на сённяшні дзень. Я паўтаруся, я як бы так прагназую, што бліжэйшыя колькі месяцаў інтарэсы Масквы і Мінска разыдуцца. І от як тут будзе супрацьстаянне паміж КДБ і гэтымі губопікамі адбывацца. Ну, я КДБ, я разумею, што і там дастаткова тых, хто гатовы як бы Беларусь здаць Расіі. Але ж я спадзяюся, што ўсё ж такі, ну, там неяк кема ўсё ж такі хопіць зразумець, што вы сваіх дзяцей здаеце як бы так чужую у перспектыве мусульманскую краіну. Там славянства цераз пакаленне не будзе. Там ужо зараз адпрацоўваецца як бы так увядзенне мусульманства нараўне з хрысціянскімі святамі. Вот у гэтым годзе паглядзець, што Расія святкаваць. Вы не думали, Сергей, што іх дзеці пойдуць вучыцца ў Еўропу, як зараз вучацца дзеці некаторых генералаў? Спакойненька вучацца сабе ў Германіі, у іншых краінах. І яны нават на Расію не глядзяць. А вы не думалі пра тое, што і дзеці вось гэтых губобікаў і КДБшнікаў таксама пойдуць вучыцца ў Еўропу, у Польшу, у Германію, у Англію, у іншыя краіны. І гэта не праблема. Дзеці не адказваюць за сваіх бацькоў, правильно? Каму яны тады патрэбныя? Што? Каму тады Беларусь патрэбная? І я кажу вот пра гэтых стралеяў, капітанаў, маёраў, якіх на сённяшні дзень. Я кажу пра іхніх дзяцей. У іх наўрад ці будуць грошы на тое, каб з Лукашэнкамі разам, што іх забяруць з сабой у Абу-Дзябу туды. Не забяруць. Я пра гэтых людзей. Я ўсё ж такі спадзяюся, што пры незалежнасці выраслі нармальныя патрыёты, якія раздзяляюць, што Беларусь і Лукашэнкі – это не одно і тое ж. Беларусь – это значна болей, это тысячи гадоў. А Лукашенко это, ну, это, як бы сказали, это поднебесной Китайской империи, но это так, это кропельки в океане. Цяперашнія лейтенанты Сергей не жылі ў іншай Беларусі, не ведаюць, што такое іншая Беларусь. Яны нарадзіліся пры Лукашэнку, выраслі, адвучыліся ў школе, прайшлі ўсе кругі прапаганды, так, прайшлі гэтыя вайсковыя вучэльні, і зараз яны лейтенанты, і гэта ўсё пры адным рэжыме. Яны іншага не ведаюць, яны іншага не каштавалі. Разумееце, пра што я кажу? Я разумею цудоўна, але з другого боку, мы ж зараз не ў 19 стагоддзі, калі, скажем так, перш паўстанцы Тадеуша Касцюшка, як бы так змушаныя былі з нейкімі там этими пламеннымі прамовамі, там это конную адпраўляць такое-то пасяленне, што там это падымайце народ. Зараз то ўсё прасцей, зараз інфармацыйнасць вырасла настолькі, што кожны можа пры жаданні мець як бы так розную інфармацыю, не толькі аднабаковую. І я спадзяюся, што сярод беларускага афіцерства дастаткова разумных людзей, якія разумеюць, што Беларусь не мусіць залежыць ад таго, колькі пражыве Лукашенко. Яна мусіць быць вечная, да. Адразу, Сергей, мему згадваецца вось на гэтыя вашы словы, да, вы кажаце, ці можна там з іншых крыніц? Можна, а зачем? Памятаеце гэты мем, да, Сергей? Ну што ж, добра, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі, што, Сергей, ўсё ж такі будзе ўсё добра і ў Беларусі, і ў беларусаў, і нікуды не дзенемся. Што? 250 гадоў з моманту раздзелу Рэчы Паспалітай нас вынішчаюць. І што? Вынішчылі? Вот мы з вами гаворым на той самай, я, напрыклад, гавару на той самай мове, на якой гаварыла моя бабця, якая мяне гадавала. Якая ні чытаць, ні пісаць не ўмела. На маё пытанне, хто мы? Яна адказвала, тутэйшая, жывем мы тут. То бок я не чуў, што мы там беларусы ці літвіны. Але ж калі суседняя вёска, калі я пазнаёміўся з хлопцам з той вёскі, бабка мяне 3 дні з хаты не выпускала. Чаму? Таму што кацапы. І вот я на ўсё жыццё запомніў. Нечысцік Паблытаў з кацапам павёўся. То бок вот яна тутэйшасць наша, разумееце? Мы тутэйшыя, мы ўсіх любім. Мы ні да кога не прыстаем са сваёй любоўю, як бы так, нікога не прымушаем ні да чаго. Але ж мы просто просім паважаць нас. Вот і ўсё. Вот это і ёсць наша тутэйшасць, разумееце? І калі мы захаваліся за вот эти 250 гадоў, з часоў уласна паўстання Тадеуша Касцюшкі, да, з часоў, калі это Сувораў, граф Сувораў душыў тут Беларусь, вызваляў ад беларусаў, да. Калі мы з таго часу выжылі, то я думаю, што наш фенікс таксама бессмяротны, да. Калі выжылі да гэтага, то выжывем і далей. Я с оптимизмом гляжу на перспективу. А тое, што ваше нараканне таго, што сістэма не створана, слухаць, яна і не магла быць створана.
Тому що, повторюся, тільки знутры. Я не бачу, каб дыяспора вырашила як бы так. Ну, вот спадзяванне, што на нейкім там это Трамп там это на блакітным верталётчику прывезе Светлану Ціхановскую, слухайте, я в это не веру. И я не лічу, што это як бы так годны варыянт для Беларусі. Ну вот, гледзячы на тое, што эта каманда, на што яна здольная, я не лічу, па-першае ўсё, што это немагчыма, а па-другое, я катэгарычна супраць такого варыянта. Я думаю, что Беларусь народзіць новых герояў, і прычым якраз і ўнутры Беларусі. Ну а мы як бы дыяспора, як бы тыя патрыёты, якія змушаныя на сённяшні дзень быць за межамі сваёй радзімы, мы як бы так вернемся і дапаможам. Што ж, гэтакі будзе. Дзякуй, Сергей, за размову. Паважаныя гледачы, нагадаю, што сёння з намі на прамой сувязі быў заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Дзякуй, Сергей, яшчэ раз за размову. Сустрэнемся праз тыдзень. Гонар і годнасць. Пры. Ну што ж, я з вами развітваюся. Калі ласка, беражыце сябе са святам і жыве Беларусь.